Сярэдзіна верасня, досыць лагоднае, утульнае надвор'е. З задавальненнем шпацырую па малой рэчцы, прытрымліваюся нейкага пэўнага кірунку. Раптам на шляху з'яўляецца вось такая перашкода. Верлівая протока. Што рабіць? Самы дзейны метад у мяне такі. Беру вудзільна сваё і перакидываю на той бераг. Вось. Цяперака у мяне ўжо няма выбора, як самому перабірацца. Туды ж я дасылаю падсачнік, заплечнік з усім маім адзеннем і рыштункам. Ну, а потым лезу сам. Так, где тут поменей крапивы? Ай, холера, она тут повсюль. Розницы нема. О! Перабраўся. Все добра, рыбаловля працягваецца.